Жив-быў горад. Мае вітанні, з вамі Аляна Давыдава і некалькі хвілін пра самае цікавае і, магчыма, малавядомае жыццё нашых вёсак і гарадоў. Гродзенская вобласць, раённы цэнтр Масты. Ён апраўдвае сваю назву, размешчаны амаль цалкам на правым беразе Нёмана, звязаны з процілеглым бокам адразу некалькімі мастамі: магутным чыгуначным, старым аўтамабільным і самым доўгім у краіне пешаходным, яшчэ і падвесным. Таксама ў мастах знаходзіцца самы маленькі праспект Беларусі, расказвае дырэктар мясцовага музея лесу чалавек Наталля Пуцілоўская. Праспект Міра закладзены быў некалькі гадоў назад, але з цягам часу мы спадзяёмся, што ён будзе расці. На сённяшні час ён складае толькі трошачкі больш кіламетра, але будзем спадзявацца, што на гэтым праспекце з'явяцца новыя пабудовы. Адна з самых цікавых пабудоў у мастах размешчана на вуліцы Савецкай. Гэта ўнікальны музей «Лес і чалавек». Ён невялікі, 4 экспазіцыйныя залы і выставачныя. Затое прадметаў больш за 8 тысяч. У асноўным зробленыя з прыродных матэрыялаў, звязаныя з лесам і чалавекам, сабраныя ў экспедыцыях па Мастоўшчыне. Мастоўскі музей «Лес і чалавек» ён гаворыць сам за сябе. Ён расказвае нашым наведвальнікам аб сувязі чалавека з прыродай, аб тых адносінах, якія склаліся да лесу, якія прадметы побыту рабіліся з лесу, прадметы хатняга ўжытку, як ён выкарыстоўваўся ў інтэр'еры і для пабудовы. Яшчэ гэта цікавы раслінны і жывёльны свет Лепічанскай пушчы, гэта гісторыя нашай мясцовасці і народныя майстры нашай мясцовасці, якія з даўніх часоў займаліся і апрацоўкай дрэва, і выкарыстанне тых прыродных матэрыялаў, якія былі ва ўжытку і, можна сказаць, проста валяліся пад нагамі штодзённа. Гэта салома, гліна, лаза. І гэта ўсё можна ўбачыць у музеі «Лес і чалавек», а яшчэ ён прапануе вялікую колькасць паслуг на любы густ. Тэматычныя экскурсіі, музейна-педагагічныя заняткі. У нас ёсць у музеі, напрыклад, такая паслуга, як музейна-педагагічны занятак з элементам тэатралізацыі або анімацыйная праграма. Яны самыя розныя накіраванасці, ад этнаграфічных да экалагічных. Ну і апошнім часам карыстаецца попытам у нас новая паслуга, якая вельмі запатрабаваная. Гэта наведваннем нашага музея з выхадам на аб'ект. Яна называецца «Вандроўка па горадзе над Нёманам». І менавіта дзякуючы гэтай паслузе наш наведвальнік і патрапіць у музей, і пабачыць жамчужы нашага мастоўскага раёна. Два ў адным, што называецца. Тым больш ёсць куды і дзеля чаго трапіць, і на што паглядзець. Пакуль усё. Заўтра ў такі ж час зноўку завітаем. Вітаем у масты, познаёмімся з народным майстрам па рэдкім спіральным пляценнем з травы. Да сустрэчы. Жыў быў горад.